Да якой вайны рыхтуе Беларусь Лукашенко? Чаму не все палітвязні са спісу вызваленых у сакавіку выйшлі на волю? Ануляванне пашпартоў палітвязням як помста і пагроза іншым. Ці варта было кіберпартызанам ламаць сайт нацыянальнай бібліятэкі і навошта Лукашенко перайменаваў амерыкана? Добрый дзень, тут Ганна Соус. У жывым эфіры «Піка свабоды» мы падсумоўваем падзеі тыдня разам з палітолегам і гісторыкам Александром Фрыдманам і праваабаронцам вясны былым палітвязням Владзем Лапковічам. Владзь далучыцца да нашага эфіру неўзабаве, а зараз з намі на сувязі Александр Фрыдман. Добрый дзень. Добрый дзень, спадарня Ганна, вітаю. Мы рыхтуемся да вайны, так патлумачыў мэту вайсковых вучэнняў Александр Лукашенко. Комплексная праверка ўзброеных сілаў Беларусі пачалася сёлета 16 студзеня і завяршылася толькі вясной. Вось што Лукашенко заявіў на нарадзе, куды склікалі больш чым 300 вайскоўцаў. Мы готовимся к войне. На то мы и вооруженные силы создали, на то мы их содержим, на то народ отстегивает от своих небольших заработных плат и денежного довольствия деньги, копейки для того, чтобы нас с вами содержать. Поэтому задача, об этом, я думаю, госсекретарь еще скажет, была поставлена одна. Как будут действовать те части, которые будут приведены в полное боевое состояние президентом в условиях военного времени. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. И в этой аудитории, не только в этой, люди должны понимать. Мы абсолютно против войны. Особенно наши офицеры, наши солдаты, вооруженные силы. Потому что мы знаем, что такое война. Мы не хотим войны. Но армия для того и предназначена. Если вдруг кто-то решит с нами разговаривать и смотреть на нас через прицелы оружия, мы ответим. К этому и готовимся. Спадар Александр, да якой вайны рыхтуе Беларусь Александр Лукашенко? Ну, конечно, гэтае мерапрыемства выглядала досыць гратэсна, не толькі знешні выгляд Лукашэнкі і не толькі рэакцыя афіцэраў, якія тут бачны, але яшчэ і тое, што гэтае мерапрыемства прайшло 1 красавіка. Так што ўсё гэта выглядала досыць арганічна. І Лукашенко са сваімі заявамі, і афіцэры, і 1 красавіка. Што тычыцца вайны, пра якую ён кажа, ну гэта па-ранейшаму, канешне, вайна Расіі супраць Украіны, і тут досыць відавочна, і Лукашенко гэта разумее, што апошняе слова, ці будзе Беларусь уцягнута ў гэтую вайну, у якой ступені будзе уцягнута, ці будзе выкарыстоўвацца беларускае войска, што будзе адбывацца на тэрыторыі Беларусі. Тут гэтае апошняе слова-то не за ім, гэтае апошняе слова за Расійскай Федэрацыяй. Лукашенко выглядаў падчас гэтай нарады як чалавек, які разумее, што сітуацыя насамрэч вельмі сур'ёзная і адначасова разумее, што ягоныя магчымасці на гэтую сітуацыю паўплываць, яны досыць абмежаваныя. Таму гэтыя разважанні досыць дзіўныя, у пэўным сэнсе такія, ну, гістарычныя, я б нават сказаў, развагі, якія там былі у пэўнай ступені. Так што ў гэтым сэнсе так, ён рыхтуецца, бо ён ведае, што сітуацыя можа разлажыцца такім чынам, што Беларусь у вайну будзе ўцягнута. А як уплывае вайна на Блізкім усходзе на Лукашенко? Сёння падчас наведвання паліклінікі ён шмат розных заяваў зрабіў, у тым ліку, што даваў Дональду Трампу парады, каб той, я цытую, даў Ізраілю паваяваць з Іранам, а сам адсунуўся трошкі. Ну, калі гаварыць не толькі пра гэтыя заявы на публіку ў Беларусі, то чаго насамрэч асцерагаецца Лукашенко у гэтай вайне на Блізкім усходзе? Я думаю, што гэта і вайна на Блізкім усходзе, і тое, што адбываецца зараз вакол Кубы, тое, што раней адбывалася ў Венесуэле. Ён бачыць, што амерыканцы вельмі актыўна працуюць супраць тых рэжымаў, якія настроены антыамерыканскі альбо не жадаюць гуляць па амерыканскім правілам. Вось, і амерыканскае кіраўніцтва кажа пра гэта досыць адкрыта. Калі існуе пагроза з пункта гледжання Злучаных Штатаў, ну, адбываюцца адпаведныя крокі. А ўсе гэтыя рэжымы, што іранскі, што венесуэльскі ў часы Мадуры, што сённяшні кубінскі, гэта ўсё былыя партнёры Лукашэнкі. Іншыя словы, і сённяшнія партнёры Лукашэнкі. Іншая справа, што ён імкнецца што амерыканцы пакуль імкнуцца з ім размаўляць, так бы мовіць, па-добраму, прапановамі, заахвочваюць яго, то бок супраць яго нейкіх агрэсіўных крокаў, прынамсі сёння амерыканцы відавочна не плануюць. Яны падыходзяць да яго з іншымі аргументамі і з іншымі прапановамі.
параўновымі, но ён дакладна бачыць, што адбываецца з тымі, хто гуляе не па амерыканскім правілам, як бы ён там не казаў, што амерыканцы і ізраільцяне амаль нічога не дасягнулі, то бок што яго сімпатыі на іранскім баку гэта відавочна, але ж усё ж таки больш-менш адэкватнае ўяўленне пра тое, што зараз адбываецца ў Іране, што адбываецца з іранскай арміяй, што адбываецца з рознымі топ-чыноўнікамі іранскага рэжыму, што адбываецца з іранскай інфраструктурай, тое, што амерыканцы і ізраільцяне робяць, ён гэта бачыць. Ну і, канешне, хочаш, не хочаш, а параўноўваеш сваю сітуацыю з сітуацыяй сённяшняга іранскага кіраўніцтва. То бок тое, што мы сёння ад Лукашэнкі пачулі, гэта такая рэфлексія над тым, што там адбываецца, і звычайны лукашэнкаўскі дыялог з самім сабой. Ну, калі згадаць все ягоныя заявы датычныя Ізраіля сёння, ёсць, як вы мяркуеце, уяўленне ў Александра Лукашэнкі, што Ізраіль, ну, такі хаўруснік, вельмі добры хаўруснік Злучаных Штатаў і ў гэтай самай аперацыі? Ну, мне падаецца, што Лукашенко абраў тактыку, якую не тое, што ён не абраў не ў гэтым разам, яна была і падчас 12-дзённай вайны, але яна ў сярэднетэрміновай перспектыве і ў доўгатэрміновай перспектыве памылковая. Я патлумачу чаму. Нават падчас 12-дзённай вайны ён фактычна не крытыкаваў Злучаныя Штаты, калі нешта ішло, і ў тым ліку і з боку прапаганды, ішло супраць Ізраіля. Так бы мовіць, мы крытыкуем Ізраіль, мы нападаем на Ізраіль, бо гэта нічога асабліва не каштуе. Ну, добра, патрапіць Лукашенко не ў нейкія, а ў канкрэтныя справаздачы пра антысемітызм у свеце, будуць яго абвінавачваць у антысемітызме. Гэта для яго не першы, відавочна, не апошні раз. То бок ён для сябе вырашыў, што калі вось накіроўваць сваю энергію ў гэты бок і тым самым дэманстраваць тым жа іранцам, напрыклад, што ён на правільным баку, то ўсё будзе добра. Вось гэтай лініі ён прытрымліваецца і гэтым разам. То бок амерыканцаў мы амаль не крытыкуем, а калі трэба паразважаць пра гэтую вайну, ну вось складзены гэты вобраз. Амерыканцы, якія патрапілі ў ізраільскую паску, ці, як звычайна Лукашенко, ён жа асабліва слова Ізраіль не выкарыстоўвае для чалавека з савецкай прапагандысцкай сістэмы 80-х. Гэта вельмі цяжкая назва дзяржавы. Таму ён кажа так звычайна яўрэі, вось это ягоны любімы тэрмін. Таму ён, і калі разважае на гэтай тэмы, там ідзе рыторыка антыізраільская па прынцыпу, ну, нападаць на Ізраіль гэта нічога, гэта я магу дазволіць, тым больш, што я думаю, што гэта ў прынцыпе адпавядае ягоным поглядам на жыццё і ягонаму стаўленню да дзяржавы Ізраіль. Але чаму ён памыляецца? Ён памыляецца, бо тыя людзі, якія знаходзяцца ў атачэнні Дональда Трампа, ды і сам Трамп, яны ж ўсё ж таки за ўсё гэта не праходзіць, вось гэта ўсё бачаць, гэта ўсё чуюць. І калі ідуць вось такія размовы наконт Злучаных Штатаў, ну, якія аддаюць, прынамсі, антыізраільскім антысемітызмам, відавочна, ну, я думаю, што шмат у каго ў Вашынгтоне з бліжэйшага атачэння Трампа узнікнуць пытанні адносна Лукашэнкі і ягоных асабістых якасцей. Гэта не той момант, на які мела б сэнс рабіць акцэнт. Так што тым больш, што Трамп сам сістэматычна выказвае і прыязнасць і да дзяржавы Ізраіль, і да яўрэйскага народа. Сярод самых блізкіх членаў яго сям'і ёсць яўрэі. Таму выказвацца вось менавіта так наконт яўрэяў, якія тут вакол Трампа, не толькі вакол Трампа, якія Трампа з вернага пуці зрываюць, гэта не вельмі разумна. І я думаю, што Лукашенко не разумее, што сувязі з гэтым могуць быць у яго пэўныя праблемы. Я падкрэсліваю, могуць быць. Можа, амерыканскі бок палічыць, што гэта настолькі дробязная фігура, настолькі дробязны момант, што не трэба звяртаць на гэта ўвагу. Ну, вось глядзіце, гэтыя яго заявы ўжо з'явіліся ў ізраільскіх СМІ, пакуль я не бачыла рэакцыі на гэта, ці будзе гэтая рэакцыя. Ну, вот калі згадаць гадоў 15, можа больш таму, заяву Лукашэнкі пра брудны Бабруйска, вынікам якой стала адкліканне амбасадара з Беларусі там на некаторы час. Вот, ну, якім чынам, як вы думаеце, ці будзе ўвогуле рэакцыя Ізраіля на гэта?
Я думаю, што хутчэй не будзе, а калі будзе, дык досыць сціплае. Гэта не таму, што гэта не заўважылі. Я ўпэўнены, што ўсё там заўважылі і пра ўсё там ведаюць, і тое, што гэта зараз у ізраільскіх СМІ з'явілася, гэта яшчэ раз гэта падкрэслівае. Тут пытанне такое: ці Лукашенка гэта тая фігура, якая заслугоўвае ў сённяшніх умовах увагі з пункта гледжання ізраільскага МСС. Бо гэтае ўспрыманне Лукашэнкі як самастойнай фігуры, яе ў свеце, асабліва ў заходніх альбо празаходніх краінах, гэтага ж асабліва няма. То бок ці мае сэнс увогуле звяртаць увагу на заявы чалавека, які ў знешнепалітычным сэнсе, асабліва калі гаворка ідзе пра Блізкі ўсход, нічога не вырашае. Таму я не выключаю, што заяваў не будзе, тым больш, што ў выпадку Лукашэнкі, гэта ж словы. Чым рэальна, напрыклад, Лукашенко можа нашкодзіць таму ж Ізраілю альбо дапамагчы Ірану? Нічым не можа. А словы гэта словы. Акрамя таго, у Беларусі па-ранейшаму застаецца яўрэйскае насельніцтва. Ізраіль не зацікаўлены ў тым, каб сітуацыя тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, людзей яўрэйскага паходжання, каб іх сітуацыя, уласна кажучы, пагоршылася праз нейкія крокі яўрэйскай дзяржавы. Я б яшчэ тут адзін момант, дарэчы, падкрэсліў. Тут гаворка ж у гэтым кантэксце так. Лукашенко звяртае ўвагу на Ізраіль, но ён паводзіць сябе досыць дзіўна ў дачыненні да сваіх арабскіх партнёраў у персідскай затоцы. То бок, хто яшчэ трапляе пад удары Ірану? Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Саудаўская Аравія, іншыя краіны рэгіёна, з якімі ў Беларусі цеснае партнёрства. І вось гэты момант, і што цікава, беларуская дзяржаўная прапаганда і сам Лукашенко, яны імкнуцца не заўважаць. Пры гэтым мне падаецца відавочным, што тыя ж самыя арабскія краіны рэгіёна, яны будуць выстрайваць у будучым адносіны з рознымі партнёрамі у сувязі, у кантэксце таго, як краіны паводзілі сябе падчас гэтай вайны, падчас вайны, у час якой гэтыя краіны моцна пацярпелі. І ў гэтым сэнсе тут Лукашенко нейкіх бонусаў, плюсаў сябе не знайшоў. Дзякуй, спадар Александр. Мы ў жывым эфіры Піку Свабоды абмяркоўваем галоўныя падзеі гэтага тыдня. Калі ласка, каментуйце, стаўце падабайкі, выказвайце свае меркаванні, можете задаваць пытанні нашым экспертам. І да нас далучыўся былы палітвязень, праваабаронца вясны Владзь Лабковіч. Добрый дзень. Добрый дзень. Добрый дзень. Сёння стала вядома, што пашпарт лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру былога палітвязня Алеся Беляцкага прызнаны нядзейным. Ягоны дакумент дзейнічаў да 2028 году. На гэтым тыдні былі ануляваныя пашпарты многіх палітвязняў, якіх дэпартавалі з Беларусі ў снежні летась. Як высветлілася, не толькі тых, каго дэпартавалі ў снежні. Улады прызналі несапраўдным пашпарт яшчэ аднаго былога палітвязня, журналіста Ігора Карнея, якога вызвалілі ў чэрвені. Дадам, што частка палітвязняў была адразу дэпартаваная, адразу без пашпартоў, без дакументаў. Спадар Владзь, што вядома праваабаронцам, як шмат былых палітвязняў цяпер засталіся без дзейных пашпартоў і з якімі праблемамі яны сутыкнуцца праз гэта? Фактычна пашпарты, сыходзячы з электроннай базы Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, где можно проверить сапраўднасць пашпарта. Несапраўднымі пашпартамі з'яўляюцца пашпарты фактычна ўсёй групы, якая была вызвалена разам са мной у снежні 2025 года. Это уже есть уже факты і чэрвеньскіх вызваленняў, і вераснёўскіх. Група, якая была вызвалена літаральна на крыху больш за тыдзень таму, пакуль што, калі мы так выбарачна правяралі ў іх пашпарты, пакуль што сапраўдныя. І гэта, скажем, я думаю, што часовая з'ява. Я думаю, што такая тактыка будзе прымацца ў дачыненні да ўсіх палітвязняў, асабліва тых, якія выдаўлены з краіны, якія прымусова дэпартаваныя. І гэта такое, скажем, юрыдычнае афармленне такого далейшага пераследу, далейшага ціску на вязняў, максімальная спроба нават на аддаленасці стварыць пэўныя адміністратыўныя праблемы. І пакуль што трэба
чакаць і яшчэ спраўджваць, наколькі гэта інфармацыя, наколькі беларускія ўлады перадалі гэту інфармацыю ў міжнародныя базы дакументаў, пашпартоў, наколькі гэта будзе адбівацца ў час падарожжа, але ў любым разе гэта пэўны і такі ўжо канчатковы сігнал аб тым, што пры сённяшнім рэжыме, пры той сітуацыі, якая ёсць сёння ў Беларусі, вяртацца нават адміністратыўна і юрыдычна немагчыма. І гэта яшчэ такая чарговае пацвярджэнне аб тым, што улады Беларусі вельмі адвольна ставяцца да перамоваў, якія яны вядуць з амерыканскім бокам, і парушаюць, як я разумею, гэтыя дамовы, таму што таксама прадметам гэтых дамоў, як я ведаю, ёсць і спынення пераследу нейкага юрыдычнага ціску на тых людзей, якія ўжо і так вызваленыя. І гэта сведчыць аб тым, што гэты такі трансмежны ціск і трансмежныя рэпрэсіі працягваюцца. І, канешне, гэта такое пацвярджэнне таго, гэта пэўная такая, скажем, рэакцыя і на пачатак крымінальнага разгляду крымінальнай сітуацыі ў міжнародным крымінальным судзе, таму што нагадаю, што там справа разглядаецца менавіта за прымусовую дэпартацыю грамадзянаў Беларусі. І гэта таксама такая палітычная рэакцыя, і на гэтую навіну для рэжыма ён паказвае, што ён фактычна нічога не баіцца і нічога не ўспрымае для сябе як небяспеку. Дарадца Святланы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі меў на гэтым тыдні шэраг сустрэчаў у Злучаных Штатах, у тым ліку з пасланнікам ЗША ў справах Беларусі Джонам Коулам. Ці абмяркоўвалі з амерыканскім бокам ануляванне пашпартоў палітвязням постфактум, а таксама ці магчымасці пракантраляваць, ці насамрэч все палітвязні выйшлі на свабоду са спісу вызваленых. Вось як дыпламатычна на гэтае пытанне адказаў Дзяніс Кучынскі. Давайте паслухаем. Так, мы ў кантакце з нашымі амерыканскімі калегамі, і я перадаваў таксама дэталі ад нашых праваабаронцаў па сітуацыі з вызваленнямі і з тымі, як зараз інтэгруюцца 15 чалавек, якія знаходзяцца ў Літве і в Польшы, але і таксама ту інфармацыю, якая ёсць у праваабаронцаў пра 235 чалавек, якія былі вызваленыя амаль усе унутры краіны. Вось таксама размаўлялі і пра сітуацыю з скасаваннем дзеяння пашпартоў. Вось амерыканскі бок добра праінфармаваны, добра ведае гэтую сітуацыю. Тут вялікая праца, якую робяць праваабаронцы па гэтым пытанні, за што мы ім вялікі дзякуй. Гэта першы раз, калі вызваленні адбыліся ўнутры краіны, таму тут сапраўды вельмі важна распрацаваць і мець пэўны правільны механізм таго, каб тыя людзі, якія застаюцца ўнутры краіны, каб яны сапраўды быліся вызваленыя, каб яны былі адноўлены ва ўсіх сваіх правах і маглі працягваць сваё жыццё на радзіме, таму мы працуем над гэтым. Я нагадаю, што ануляванне пашпартоў дэпартаваным палітвязням адбылося пасля заяваў пасланніка ЗША Джона Коула, што ён будзе дамагацца не толькі вызвалення ўсіх палітзняволеных, але і спынення рэпрэсій. Спадар Александр, як вы мяркуеце, ці будуць спрабаваць прадстаўнікі ЗША спыніць гэтую практыку, фактычна пазбаўлення грамадзянства гэтых людзей? Я мяркую, што гэта будзе як мінімум на тым узроўні, што спадар Коул паведаміць беларускім уладам, што ён не задаволены, што ён, в прынцыпе, калі ён быў у Мінску і нават сустракаўся з Лукашэнкам, ён жа і нават і там адзначаў, што пэўнымі момантамі ў паводзінах беларускіх уладаў ён не задаволены. Напрыклад, тым, што Лукашенко не прыехаў на саміт Савета міру. То бок паведамляць яны гэта будуць. Іншае пытанне, як будуць рэагаваць беларускія ўлады, напрыклад, па прынцыпу, добра, амерыканцам гэта асабліва не падабаецца, іншым разам так рабіць не будзем, навошта нам дадатковыя перашкоды. Альбо будуць спрабаваць і далей такога кшталту тэста рабіць. Вось мы так зрабілі, паглядзім, як будуць сябе паводзіць амерыканцы. Якая будзе рэакцыя? Будзе рэакцыя жорсткая, або рэакцыя
фактычна не будзе, альбо рэакцыя будзе вельмі мяккая. То бок беларускі бок мне падаецца упэўнены у тым, што вось гэтыя моманты з пункту гледжання лукашэнкаўцаў дробязі гэта тое, што прынцыпова не перашкодзіць стасункаў паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю. Па прынцыпу амерыканцам гэта не падабаецца, нам гэта не падабаецца, але галоўныя ў нас іншыя інтарэсы, і вось гэтыя дробязныя, нібыта так бы мовіць, у двукосе дробязныя пытанні, мы можам праз іх проста перайсці і ідці далей. Так што ідуць тэсты у гэтым накірунку. Спадар Владзь, якая дапамога з дакументамі цяпер спатрэбіцца былым палітвязням у розных краінах? Наколькі гэты складаны працэс? Наколькі дэмакратычныя сілы праваабаронцы, офіс, ясна, вы за праваабаронцаў адказваеце, гатовыя дапамагчы? Наколькі это можа хутка адбыцца, што людзі будуць мець пэўныя дакументы? В першую чаргу мы, безумоўна, удзячныя тым урадам, в першую чаргу Літвы і Польшы, якія прымаюць палітвязняў у час іх прымусовай дэпартацыі і робяць все магчымае, сыходзячы са сваіх прававых працэдураў для таго, каб гэтыя дакументы, каб у людзей як мага хутчэй з'являліся дакументы. Асабліва в сітуацыі, калі людзі дэпартуюцца ўвогуле без пашпартоў. Напрыклад, я быў дэпартаваны ў снежні таксама без аніякага дакумента, і там больш за 20 чалавек з нашай групы ў снежанскай былі дэпартаваныя без аніякіх дакументаў. Тыя 15 чалавек, якія былі дэпартаваныя больш за тыдзень таму, усе без дакументаў. Тут вельмі важна, каб прававыя механізмы дзяржаваў, якія прымаюць, якія прадстаўляюць гэты прытулак, каб яны з разуменнем ставілись да сітуацыі, калі людзі з'яўляюцца ў іх краіне ўвогуле без аніякіх дакументаў, і каб тыя працэдуры, якія зараз працуюць, яны былі хутчэйшымі, больш хутчэйшымі, таму што ёсць выпадкі, калі людзі па 3, па 5 месяцаў і больш, гледзячы ад краіны, чакаюць часовага віда на жыхарства. Але сам факт таго, што гэтыя дакументы выдаюцца, таго, што людзі маюць права потым і падарожнічаць, і сацыялізавацца, гэта зараз самае важнае для тых людзей, якія вызваляліся. Вельмі важна аказваць дапамогу ў сацыялізацыі, таму што улады ж Беларусі вось гэтай прымусовай дэпартацыі працягваюць свае рэпрэсіі і свае фактычна катаванні да тых людзей, якія хоць фармальна апынуліся ў свабодзе, але маюць вялікія сацыяльныя, культурныя цяжкасці, немагчымасць уз'яднання сем'яў, таму што зачастую сем'і застаюцца ў Беларусі, а людзі дэпартаваны па-за межай. І вось наша задача як праваабаронцаў так быць у камунікацыі з дзяржаўнымі органамі краінаў, якія прымаюць палітычных вязняў, каб максімальна прыспешваць працэдуру прававога афармлення з такого больш-менш сталага знаходжання за мяжой і магчымасці людзям працаўладкоўвацца, аб'ядноўвацца, не культурна, сацыяльна, матэрыяльна інтэгравацца ў новыя умовы і новае грамадства. Мы ў жывым эфіры. Я заклікаю задаваць пытанні нашым экспертам, праваабаронцу Владзю Лапковічу, палітолягу, гісторыку Александру Фрыдману. Таксама можаце проста каментаваць, і не забывайце націскаць на званочак, калі ласка. Спадар Александр, а што магло стаць трыгерам для Лукашэнкі? Бо не адразу ж пазбавілі былых палітвязняў пашпартоў, не адразу анулявалі пашпарты. Владзь Лапковіч кажа пра рашэнне міжнароднага крымінальнага суду распрачаць справу супраць Лукашэнкі, супраць рэжыма Лукашэнкі. Што яшчэ магло быць? Ці гэта такая проста помста, нейкая такая імпульсіўная рэакцыя? Што тычыцца міжнароднага крымінальнага суду, і тут я пагаджуся, гэта выглядае абсалютна лагічна, бо Лукашенко, відаць, сыходзіць з таго, што ўсё ж такі рашэнне будзе і можа быць выдадзены, прынамсі, ён лічыць, што гэта не выключана, што ён можа быць выдадзены, гэты ордар на арышт. Для яго гэта вельмі непрыемна. Ён ужо шмат разоў паказваў, што вось так, там арышт Лукашэнкі гэта пакуль абсалютна нерэальная гісторыя, але вось сам факт знаходзіцца пад такім ордерам, падаецца яму гэта вельмі непрыемна, і гэта магло быць пэўным трыгерам. І, канешне, помста. Тут у мяне
такое складваецца адчуванне, што і Лукашенко, што гэтыя вызваленні, якія ідуць, яны даюцца Лукашенку вельмі цяжка. Гэта яму асабіста непрыемна. Ён упэўнены, што тыя людзі, якія вызвалены, ім трэба помсціць, яны павінны знаходзіцца за кратамі, і вось яны не за кратамі, яны ўжо не на тэрыторыі Беларусі, ён іх выштархнуў, дэпартаваў з тэрыторыі Беларусі, яны, так бы мовіць, у недасягальнасці. І тут узнікае пытанне, а што яшчэ можна зрабіць з гэтымі людзьмі? Ну, напэўна, яны маглі б яшчэ прыняць адпаведныя змены ў заканадаўства і проста пазбаўляць людзей грамадзянства. Але ім тут, напэўна, вырашылі пакуль альбо ўвогуле гэта не рабіць і пайшлі на гэты крок. Ну, што можна ускладніць? Як можна людзям ускладніць жыццё? Ну, простое, каб ануляваць гэтыя пашпарты, якія ў іх ёсць. Вось гэта і робяць. Ну, вот, калі ў выніку перамоваў Лукашэнкі і спецыяльнага пасланніка ЗША Коўла у сакавіку з турмаў датэрмінова павінны былі вызваліць 250 палітвязняў, і паводле інфармацыі «Свабоды» прынамсі адзін фігурант спісу дагэтуль не вярнуўся дадому. Гэта былы дырэктар інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Дмітрий Новажылаў. Владзь, ваше тлумачэнне, чаму так магло адбыцца і ці ёсць магчымасць пракантраляваць, ці ўсе вызвалены з тых, хто меўся бы выйсці на волю без дэпартацыі ў Беларусі? Я не ведаю, чаму гэта адбылося. Я шчыра кажу, што і мы гэта хіба што зможам даведацца толькі тады, калі спадар Зміцер будзе вызвалены. Я вельмі спадзяюся, таму што я якраз такі пэўны час знаходзіўся з ім у адной камеры у СІЗА нумар 1 па вуліцы Валадарскага у Менску. І я вельмі спадзяюся, што ён хуткім часам будзе вызвалены, і тое, што нават гэтае фармальнае памілаванне, якое адбылося, будзе выканана да ўсіх асобаў. У нас сапраўды толькі адзіны пакуль што факт таго, што чалавек са спісам памілаваных так і не патрапіў, не выйшаў на волю. Вельмі цяжка, але мы працягваем правяраць і спраўджваць гэты спіс, і мы ўжо верыфікаваць яго. Мы на дадзены момант можам сказаць, што больш 70 чалавек з гэтага спіса дакладна вызвалены і знаходзяцца дома з сем'ямі. Гэта не значыць, што астатнія не знаходзяцца з сем'ямі. Гэта значыць толькі тое, што не маючы, што гэта альбо сваякі не паведамляюць, альбо няма ніякай камунікацыі з праваабаронцамі. Мы павінны разумець, што для нас самае важнае, каб людзі былі ў бяспецы. І всякія такія камунікацыі з праваабарончымі структурамі, з так званымі экстрэмісцкімі фармаваннямі могуць нашкодзіць людзям. Таму мы тут вельмі асцярожна спрабуем як мага менш камунікаваць з людзьмі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, і спраўджваць гэтую інфармацыю. І гэты працэс яшчэ працягваецца, і ён вельмі ускладняецца менавіта тым, што мы знаходзімся за такім жалезным занавесам. Але тут таксама вельмі важна будзе рэакцыя і амерыканскіх перамоўнікаў, таму што гэта ўжо, я лічу, што калі будуць такія падманы са спісамі і людзі унутры краіны будуць фармальна памілаваны, але не выходзяць на свабоду, будзе сведчыць пра такое грубае парушэнне дамоўленасцяў. І я вельмі спадзяюся, што гэта сітуацыя будзе як мага хутчэй выпраўлена, і Дмітрий Новажылаў будзе на волі, і такія сітуацыі не будзе паўтарацца з наступнымі групамі. Бо тут вельмі важна, каб працэс усё ж такі і працягваўся, і людзі выходзілі на волю, і каб у іх была свабода выбара, альбо заставацца ўнутры краіны, альбо з'язджаць ужо па свайму асабістаму жаданню. Ну, я дадам, што Радыё Свабода таксама афіцыйна звярнулася да амерыканскай дэлегацыі, якая вядзе перамовы з Александром Лукашэнкам, з пытаннем наконт чаму не выйшаў Дмітрий Новажылаў, ці все людзі з гэтага спісу, якія засталіся ў Беларусі, вызваленыя. Мы пакуль не маем адказу, але калі ён з'явіцца, то на ўсіх платформах Радыё Свабода мы паведамім пра гэта. І яшчэ адна тэма гэтага тыдня. Савет Рэспублікі ўхваліў законапраект, які ўводзіць адказнасць за прапаганду гомасексуальнасці, бяздзетнасці, а таксама за незаконнае прадстаўленне Беларусі на міжнароднай арэне. А спадар Александр, які сэнс мае ўвядзенне адказнасці за незаконнае прадстаўленне Беларусі на міжнароднай арэне? Паколькі Святлана Ціхановская, Павел Латушка, іншыя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў і так у Беларусі завочна асуджаныя, я не ведаю, на як шмат гадоў. Дзеля чаго гэты пункт у законапраекце?
Ну, я думаю, што тымі асобамі, якія вы узгадалі, вядомымі асобамі Латушкам, Ціханаўскай, тут не абмяжуюцца. Яны, напэўна, будуць усіх тых, хто ўдзельнічае ў нейкіх магчымых канферэнцыях, форумах міжнародных і іншае, тую ж экспертную супольнасць. Гэта дадатковая магчымасць прыцягваць да так званай адказнасці. Так што гэта ўсё з той жа серыі, як мага ускладніць жыццё, максімальна ускладніць жыццё. Што тычыцца першага пункта, звязанага з гэтым законам пра прапаганду гомасексуальнасці і іншае, то фактычна гэта запозненая калька з тых законаў, якія дзейнічаюць на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. У Расіі гэта пэўная і працяглая традыцыя. Беларускі бок не ішоў у накірунку закона ў гэтым напрамку пэўны час. Напрыклад, тыя ж 10-тыя гады, калі ў Расіі гэта ўсё адбывалася, калі ішла ў Расіі гэтая хваля, у Беларусі гэтага не было. Ну, не было, напэўна, таму, што ў тыя часы беларускія улады яшчэ дзейнічалі вось такой, ну, прымалі да ўвагі, што адбываецца на захадзе. Іх цікавіла заходняя рэакцыя, як будуць рэагаваць еўрапейцы. І розныя перашкоды і дадатковыя праблемы ім былі не патрэбны. Ну, а цяпер ужо гэтых абмежаванняў няма, адпаведныя законы выходзяць, ну і гэта свайго кшталту тэст на лаяльнасць у напрамку Расіі, каб прадэманстраваць, што мы у каштоўнасным сэнсе цалкам на вашым баку. Калі дазволіце, я б ўсё ж такі дадаў у адносінах да Дмітрыя Наважылава вось гэтае вызваленне. У мяне ёсць пэўная гіпотэза, не ведаю, ці адпавядае яна рэчаіснасці, можа з цягам часу і высветліцца гэта. Мне падаецца, што гэта ўсё укладваецца ў логіку тэстаў з боку Лукашэнкі. Як гэта было, напрыклад, з вызваленнем Міколы Статкевіча, дзе яны, напэўна, дакладна ведалі, што Мікола Статкевіч будзе адмаўляцца ад дэпартацыі, будзе супраціўляцца дэпартацыі. І яны ведалі, і ўсё ж такі на гэта пайшлі, бо ім цікава было паглядзець, а як будуць рэагаваць амерыканцы, якія будуць наступствы. Вось, гэта свайго кшталту тэст. Ну, вось і зараз мы бачым, чалавека павінны былі вызваліць, але не вызвалілі. І тут яны уважліва відавочна сочаць за амерыканскай рэакцыяй. Ці будуць амерыканцы адсочваць гэтую сітуацыю? Ці будуць яны звяртацца? Ці будуць яны паказваць, што яны незадаволены? Калі яны палічаць амерыканскую рэакцыю мяккай, ну, па прынцыпу, ну, гэта, відаць, амерыканцаў асабліва і не цікавіць, то яны будуць такія крокі дазваляць сябе ў будучыні. Калі амерыканскі бок прадэманструе, што не, калі вы будзеце парушаць пагадненні, вас чакаюць сур'ёзныя наступствы, і мы ўвогуле можам пераглядзець супрацоўніцтва з вамі, ну, тады такія выпадкі, напэўна, паўтарацца больш не будуць. Улад, я хацела яшчэ вас запытацца, ну, вот вядома, што ўлады спрабуюць прымусіць былых палітвязняў, якія цяпер выходзяць, не гаварыць гучна пра катаванні за кратамі. І ім пагражаюць тым, што ў гэтым выпадку пацерпяць тыя, хто застаецца ў вязніцах. Вы так завуалявана сказалі пра гэта на адной з першых вашых прэсавых канферэнцый, я памятаю. Якая тут этычная дылема для праваабаронцаў, для журналістаў? Як яе вырашаць, як расказваць пра тое, што адбываецца за кратамі, і як не нашкодзіць людзям, якія застаюцца? Які ваш адказ? Я тут хочу сказаць выключна сваю асабістую думку, і наша галоўная задача гэта не нашкодзіць тым людзям, якія за кратамі. Бо мы павінны разумець, што яны знаходзяцца ў надзвычай жорсткіх, нелюдскіх умовах зачастую. І нашыя словы вызваленых палітычных вязняў аб тым, што насамрэч адбываецца там за кратамі, в той ці іншай ступені заўсёды адбіваецца на тых, хто застаецца. Я гэта сам ведаю, таму што я быў вызвалены не в першай же групе, і я ведаю, як рэагавала адміністрацыя калоніяў, турмаў на заявы, расповеды тых людзей, якія вызваляліся раней. І я ўпэўнены, што гэта практыка помсты, яна застаецца. Таму наша вельмі важная задача з разуменнем ставіцца да двух рэчаў. Першае, тым той, што вызваленыя палітвязні знаходзяцца яшчэ самі в вельмі цяжкім эмацыйным стане. Ім трэба перыяд, каб адаптавацца. У мяне 3 месяцы на волі, я да гэтага часу яшчэ не лічу, што я цалкам адышоў, скажем так, простай мовай кажучы, ад тых 4,5 гадоў зняволення. А тыя людзі, якія вось толькі зараз вызваляюцца, да іх вельмі трэба ашчадна ставіцца і даць магчымасць ім псіхалагічна, маральна, да і фізічна в першую чаргу выправіцца.
А з іншого боку, калі нашыя словы прывядуць да пагаршэння рэпрэсіяў, да катаванняў канкрэтных людзей, якія знаходзяцца за кратамі, трэба дамагчыся в першую чаргу іх вызвалення, і каб яны вярнуліся да нас жывымі і здаровымі. Я прашу і журналістаў ставіцца да гэтага таксама з разуменнем, да вось такой пазіцыі тых людзей, якія асцярожна распавядаюць пра тое, што насамрэч адбываецца за кратамі. Гаспадар Александр, ваше меркаванне, ці атрымаецца ва ўлада ўрэшце схаваць маштаб і брутальнасць рэпрэсій, ці гэта проста часовы такі захад, калі лепш памаўчаць, так? У кароткатэрміновай перспектыве, канешне, і тут гэта абсалютна слушна, што калі ты знаходзішся на волі і ведаеш, што твае словы могуць пашкодзіць, то тут калі ты маральны, прыстойны чалавек, пры ўсёй неабходнасці, канешне, распавядаць пра гэта, ты будзеш паводзіць сябе асцярожна, бо тым людзям, якія знаходзяцца за кратамі, хто ім можа дапамагчы ў дадзенай сітуацыі. Іх сітуацыя можа толькі пагоршыцца. Таму можа на пэўны момант гэта і атрымаецца прыхаваць гэтую інфармацыю і распаўсюджванне, але гэта ўвогуле не схаваеш. У пэўны момант уся гэтая інфармацыя, усё гэта выйдзе. Но гэта яшчэ адзін прыклад таго, што беларускія ўлады яны не дзейнічаюць стратэгічна. Гэта абсалютна тактычная гісторыя. Вось зараз у нас ідзе замірэнне з амерыканцамі, мы тут спрабуем наладзіць сувязі, нам гэта інфармацыя не патрэбна. Дарэчы, напэўна, амерыканцам яна асабліва і не патрэбна, бо калі будуць шмат казаць пра сутнасць гэтага рэжыму, то ўзнікае і для адміністрацыі Трампа досыць непрыемнае пытанне, нягледзячы на тое, што яна супрацоўнічае з усім рознымі рэжымамі. А ці можна супрацоўнічаць вось так з рэжымам і называць маім сябрам і іншым, як Трамп робіць гэта ў адносінах да Лукашэнкі, чалавека, на тэрыторыі, якую ён кантралюе, адбываецца тое, што адбываецца. Так што ў гэтым сэнсе, напэўна, пэўны час інфармацыя будзе абмежаваная, але ізноў жа той інфармацыя, якая ўжо ёсць, якая прагучала ў публічнай прасторы, яе хапае, каб скласці ўяўленне пра тое, што адбываецца ў Беларусі за кратамі. Калі інфармацыі будзе яшчэ больш, аж цягам часу палітвязні пачнуць больш размаўляць з прэсай, будуць, напэўна, напісаны мемуары і іншае, гэта ўсё з'явіцца. Ну і тады ў мяне такое ёсць адчуванне, як у гісторыка, і зыходзячы з такога гістарычнага вопыта, які вядомы, што тое, што мы ўрэшце рэшт пачуем і пабачым, будзе яшчэ куды больш жахлівым, чым нам сёння гэта ўяўляецца. Дзякуй вялікі. У нашым эфіры былі палітолог і гісторык Александр Фрыдман і праваабаронца вясны, былы палітвязень Владзімір Лапковіч. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Гэта «Пік свабоды». З вамі Ганна Соваць. Мы працягваем падсумоўваць падзеі гэтага тыдня. Кіберпартызаны абвясцілі пра ўзлом сайту Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі і прымеркавалі атаку да Дня волі. На галоўнай старонцы сайту на кароткі час з'явілася выява з пагоняй і надпісы «Жыве Беларусь». Аднак пасля акцыі ўзніклі праблемы. Людзі, якія спрабавалі скарыстацца онлайн-каталогам бібліятэкі ў апошнія дні, скардзіліся, што ён не працуе. У самой бібліятэцы паведамілі, што ў іх будынку няма інтэрнэту, а электронным каталогам можна скарыстацца толькі на месцы. Навуковец, радыяцыйны хімік Сергей Бесараб быў адным з тых, хто крытычна выказаўся пра акцыю кіберпартызанаў. Добры дзень. Прывітанне, Анна. Патлумачце, калі ласка, вашы асцярогі што да наступстваў хакерскай атакі на сайт бібліятэкі. Тут жа патрэбна разумець, што кіберпартызаны – гэта такая унікальная ініцыятыва беларуская і унікальная абсалютна ў светавым маштабе тэхналагічнае згуртаванне хакераў, то бок white hat нейкія. І калі мы бачым ад іх навіны, мы гэта тэхнічныя нейкія спецыялісты, ці навукоўцы, мы чакаем справаздачы таксама тэхнічнай і навуковай, асабліва калі рэч ідзе пра такія аб'екты, як бібліятэка, бо для вось гэтай хакерскай культуры, умоўна кажучы, а любы тэхнар ці навуковец, ён мае большае ці меншае дачыненне да гэтай культуры, і ў ёй, разумеецца, веды, каталогі, нейкія базы даных, гэта найвялікшая каштоўнасць. Разумееце, гэта па-першае. Па-другое, што такое нацыянальная бібліятэка? Нацыянальная бібліятэка – гэта каталог, які выкарыстоўвалі вікіпедысты, навукоўцы,
аналітики, журналісти, притым выкарыстоўваюць людзі з-за мяжы. Нацыянальная бібліятэка і яе каталог – гэта адзіны такі вось канал, які зараз працуе і дазваляе тым, хто знаходзіцца за мяжой, неяк збіраць свае бібліяграфіі, там, літаратурныя агляды і гэтак далей. І калі нам абсякаюць гэта, умоўна кажучы, які эфект это павінна выклікаць? Яшчэ раз паўтаруся, што большасць спецыялістаў, кіберпартызанаў успрымае як тэхналагічную супольнасць, як тэхналагічную, не палітычную супольнасць. А паслухайце, дарэчы, прэсавая сакратарка кіберпартызанаў пазней, пачуўшы шмат крытыкі, Юліяна Шамітавец, яна пазней патлумачыла, што цяперашнія праблемы з сайтам бібліятэкі не звязаныя з гэтым зломам. Паводле яе, калі каманда ўзломвае ўнутраныя сістэмы, яна пра гэта абвяшчае публічна. Сэнс акцыі, каб людзі маглі заходзіць на сайт і бачыць віншаванні. А парушылі, паводле прадстаўніцы кіберпартызанаў, працу сайта лукашысты, я цытую, якім гэта не падабаецца. Ці гэтае тлумачэнне змяніла ваша стаўленне да акцыі? Ну, глядзіце, ізноў жа, я бачу тут правал публічнай камунікацыі ініцыятывы. Ізноў жа, бо ў заяве прэс-сакратаркі шмат палітычных наратываў, але няма тэхнічных. Калі вы ўзламалі не сайт Губазіка ці нейкага там гарысполкома, вы ўзламалі нацыянальную каштоўнасць, бібліятэку, якой карыстаюцца сотні чалавек і тысячы. І мы, вось гэтай людзі, якія гэтай бібліятэкай карыстаюцца і каталогам, чакаем адказу нашага ўзроўня. Мы не чакаем нейкага папулізма і абвінавачвання. То бок тут трэба прызнаць, што кіберпартызаны згубілі час. Згубілі час на нейкія такія абмеркаванні, і калі махавік незадаволення пачаў раскручвацца, тады яны выйшлі і далі прэс-рэліз. Але гэты прэс-рэліз трэба было даць адразу пасля акцыі. Сказаць, што вось веды, базы для нас галоўная каштоўнасць. Мы іх не чапалі. Мы зрабілі дэфейс сайта, сапсавалі там гэту загалоўную старонку, якую все роўна ніхто і не карыстаецца. Але час быў згублены, і гэтым скарысталіся лукашысты. Вось. Таму я бачу, што тут, конечно, публічныя камунікацыі на вельмі невысокім узроўні. Вот у тым самым першым паведамленні пра взломы кіберпартызаны пісалі, што нацыянальная бібліятэка гэта любімы праект, адзін з любімых праектаў дыктатара, это цытата. Ну што будаўніцтва бібліятэкі, яны нагадвалі, пачалося на загад Лукашэнкі, фінансавалася за кошт сродкаў, якія часам прымусова збіралі ў насельніцтва. Ці гэты аргумент пераканаўчы для вас? Слухайце, я не ведаю, які ўзрост тых, хто зараз складае кіберпартызанаў. Але для мяне нацыянальная бібліятэка гэта проста перамешчаная ранейшая ленінская бібліятэка, якая была на Кастрычніцкай плошчы. Усе актывы былі перавезены ў новы будынак. Бібліятэка гэта веды, гэта кнігі, гэта інфармацыя, а не будынак, у якім яно захоўваецца. Вось. І з гэтай кропкі гледжання мне, конечно, не пераканаў гэты адказ, наадварот, ён мяне пераканаў у тым, што людзі не разумеюць, з чым працуюць, з якімі матэрыямі працуюць людзі. Вось, гэта супрацьпярэчыць усей канцэпцыі хакерскай культуры. Бо хакеры гэта тэхнары ў першую чаргу, людзі, у якіх ёсць сваё бусіда. І гэта бусіда ў першую чаргу акцэнтуецца на захаванні дадзеных, ведаў дадзеных кніг, каталогаў. Вось, таму, не. Я бы зразумеў, разумееце, каб яны ўзламалі вось гэты знешні экран, гэту піксельную матрыцу, з якая на паверхні, і пусцілі туды, напрыклад, пагоню герб. Я б гэта зразумеў. Але пытанне-то ў тым, што недаступны каталог. Маем, што маем. Глядзіце, тут яшчэ такое этычнае пытанне. Ну, вядома, рэпрэсіўны рэжым у Беларусі, і часам акцыі звонку могуць шкодзіць зусім не тым, на каго яны накіраваны. Вот я некалькі прыкладаў прывяду. Некалькі гадоў таму, пасля таго, як на табло на Кастрычніцкай плошчы з'явілася выява Ціханаўскі ў пэўны момант, пацярпела фірма, якая адказвае за вонкавую рэкляму. Вот недавно адзін з блогераў даслаў міліцыянтам фота людзей з чырвона-белымі сцягамі, створанымі пры дапамозе штучнага інтэлекту, і міліцыянты пачалі тэрмінова шукаць іх. І ведаючы, як працуюць цяпер сілавікі, не выключана, што яны могуць затрымаць любога чалавека і прымусяць яго прызнацца, што гэта ён быў са сцягам. Якая тут мае быць этычная дылема, этыка, правілы, калі з аднаго боку трэба рабіць нейкія крэатыўныя акцыі супраць рэжыму, а з другога боку, каб запабегнуць таго, што ахвярамі могуць стаць зусім не прадстаўнікі рэжыму? Ну, глядзіце, ізноў тут мы звяртаемся да таго, як мы разглядаем ініцыятыву кіберпартызан. Мы яе разглядаем як тэхналагічную ініцыятыву ці як палітычную.
Бо калі ініцыятыва тэхналагічная, то яна павінна праводзіць мадэляванне пагроз. Яна павінна перад тым, як плануецца акцыя, павінна праводзіцца мадэляванне пагроз, ацэнка рызыкаў як бы. І тады толькі ўжо сама акцыя праводзіцца. Калі гэта ініцыятыва палітычная, то яна можа не пераймацца, ну лес рубят, щепкі летят. Бок тут праблема ўспрыняцця. І я б, шчыра кажучы, хацеў пачуць ад кіберпартызан, як яны сябе пазіцыянуюць. Бо калі яны сябе пазіцыянуюць як тэхналагічную ініцыятыву, то сапраўды рызыкі павінны пралічвацца, і шкода вось людзям, якія, скажем так, не маюць дачынення, павінна мінімізавацца. Тэхнар павінен біць як снайпер, дакладна ў цэль. Калі ініцыятыва палітычная, ну, як кажуць, на палітычную ініцыятыву і суда нет. То бок яны робяць, што хочуць, перформансы. А вы казалі, што для вас гэта не та бібліятэка, якую будаваў пэўным на загад Лукашэнкі будавалі, а гэта тыя каштоўныя кнігі, якія былі ў тым ліку перанесеныя з ленінскай бібліятэкі, якая была раней ля адміністрацыі прэзідэнта. Чым для вас, як для навукоўца, агулам важны вот гэты сайт, ну, не сайт, каталог нацыянальнай бібліятэкі? Ну, па-першае, таму што гэта быў даволі прафесійны. Ну, у Беларусі, каб вы разумелі, існуюць два такіх найбуйнейшых каталога, скажем, бібліяграфічных дадзеных. Гэта Цэнтральная навуковая бібліятэка імя Якуба Коласа і Нацыянальная бібліятэка. Бібліятэка Якуба Коласа, каталог там быў зроблены ўнутры акадэміі, акадэмічнымі нейкімі адмыслоўцамі, і ён працуе, ну, ён працаваў нават калі я яшчэ працаваў у акадэміі навук, ён працаваў вельмі дрэнна. Нацыянальны каталог быў зроблены асобнай кампаніяй, як бы вельмі якасна зроблены, вельмі зручны ён, і я ім карыстаўся дзесяцігоддзі. То бок гэта самы буйны каталог, ну, гэта сапраўды нацыянальная каштоўнасць беларусаў, інфармацыйная, вось. І любая некая спроба пашкодзіць яго, ці неяк там дэфармаваць, яна выклікае ў мяне абсалютнае абурэнне і раздражненне. Што забіраюць мой любімы інструмент, якім я карыстаўся дзесяцігоддзямі. І незразумела, дзеля чаго. Дзеля чаго гэта робіцца? Для таго, каб змясціць нейкую карцінку, вот глядзіце, што ў нас на кону. Змясцілі нейкі малюначак там, і тысячы чалавек згубілі доступ да бібліяграфічных дадзеных. Спадар Сергей, дзякуй вялікі. Мы таксама звярнуліся да прадстаўнікоў кіберпартызанаў, каб яны далі нам больш разгорнуты каментар. Бліжэйшымі днямі яны пакуль не маюць часу, такім чынам яны адказалі Радыё Свабода для каментара, але спадзяюся, Свабода іх атрымае. А з намі быў навуковец, радыяцыйны хімік Сергей Бесараб. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы падсумоўваем асноўныя падзеі тыдня. Мы ў жывым эфіры, вы можете каментаваць, ставіць падабайкі і не забывайцеся націскаць на званочак. На гэтым тыдні ў рэстаране Макбай на загад Александра Лукашэнкі перайменавалі каву амерыкана. Яна цяпер называецца «Наша кава» па-беларуску. Пачалося все з таго, што 8 сакавіка, дэманструючы Лукашэнку апарат самаабслугоўвання, дырэктарка сеткі Макбай Вікторыя Данько замовіла праз тэрмінал каву амерыкана для віцэ-прэм'ера Миколая Снапкова. Кофе у нас какой? Лучше американо и небольшой. Добавим. Американо надо переименовать в белорусский бренд. Да. В скобочках пока пиши американо, Кофе. когда привыкнут, тогда... Черный кофе. Да. І ўжо праз некалькі дзён у Макбай пачалі выбіраць новую назву для амерыкана, каб яна была беларускай. У выніку ў красавіку амерыкана знікла з меню Макбая, а замест яго прадаецца «Наша кава». З намі на сувязі бізнесовец, уладальнік бару ў Варшаве, былы палітвязень Лявон Халатран. Добры дзень. Добрый, Ганна. Ну, тут важны кантэкст, бо гэта все адбывалася напярэдадні перамоваў з прадстаўнікамі ЗША і вызвалення вялікай групы палітзняволеных. Ці можна было назваць вот гэтае перайменаванне ў пэўным сэнсе антыамерыканскім жэстам, як вы мяркуеце? Мне кажется, что частично да. Мне кажется, что просто Лукашенко такое, как часто говорят, политическое животное, которое очень четко чует ситуацию. Вот. И, честно говоря, мне кажется, что это было, как бы это сказать, спонтанно, наверное, мне кажется, не подстроено. Но Лукашенко все равно, у него интуиция, он так делал. Вот. И с точки зрения антиамериканской, мне кажется, что как бы формально да, но по факту американцам, мне кажется, глубоко наплевать, что он там говорит перед этими переговорами. Вот.
Поэтому он так и делает. От я паговорила каротка з былым рэстаратарам Вадзімам Пракоп'евым і запыталася на ягоную рэакцыю на перайменаванне. Яна была наступная, я працытую: палітычна прадуманы крэатыў для расійскіх ватнікаў. Клікбейт у Расіі забяспечаны. Хто потым скажа, што здраднік Лукашенка дрейфуе ў бок Злучаных Штатаў, так думае Пракоп'ев. Ці вы згодны з ім? В целом, да. Я думаю, что да. Тут как бы лучше не скажешь, хотя можно вот опять-таки... Мне кажется, что он просто пришел, он услышал, он сказал это, а дальше его команда уже подхватила и такая: окей, мы сделаем ход в сторону России, чтобы они вот, ну, как бы кинем им эту палку, чтобы они просто увидели, что Лукашенко вот такой. И, как обычно, это же они же мастера комплементаризма и вот этого как бы сидения на двух стульях. Поэтому как бы классно. Появился инфоповод, использовали, все довольны. Ну, калі памятаеце, Лукашенко згадаў, каб не пілі каву на заправках, і потым пачаліся праверкі ўсіх заправак. Это стала масавай з'явай. Як вы мяркуеце, у гэтым выпадку ці знікне амерыкана як назва з меню іншых рэстарацыяў бараў Беларусі? Я думаю, что нет, и надеюсь, что нет, потому что это абсурд. Ну, хотя абсурда много, но это как бы... Мне кажется, это действительно тяжело проконтролировать технически. Они будут штрафы давать или что за такое? Ну, в теории могут, но мне кажется, у них есть и поважнее задачи. Олег, гэта перайменаванне можна разглядаць як пэўны бренд. Ну, напрыклад, у Киеве амерыканы называюць кавай па-кіеўску. У Літве, у Францыі, у Гішпаніі таксама ёсць свая назва для гэтага тыпу кавы. Ну, ці гэта таго ж кшталту з'ява, што ў Беларусі зараз адбылася? Так как я нахожусь в Польше, то я знаю, как здесь поляки называют условно американо это кава чарна. И мне кажется, это окей. Но вряд ли у них это пошло от антиамериканизма или антизападного чего-то. Я думаю, что это было что-то более такое естественное. И в тех странах, которые вы перечислили, тоже, скорее всего. И, честно говоря, не очень знаком с теми вот кейсами. Но вряд ли это приживется, мне кажется. Потому что это каким-то попахивает каким-то кринжом или колхозом. И, мне кажется... никто это не подхватит. Но я вообще в целом за то, чтобы называть американо, потому что это хорошее название своей истории, я люблю традиции, и это как бы разумно. Зачем? А яшчэ такі аспект. Ну, сетка Макбай была створаная на базе сеткі рэстаранаў Макдональдс пасля іх закрыцця ў Беларусі. А ў 2022 годзе сетка прыняла рашэнне пакінуць беларускі рынок. Традыцыйныя стравы Макдональдс новая сетка захавала, але назвала па-новаму. Ну, таксама там перайшлі на беларускія прадукты. Пра што сведчыць наяўнасць ці адсутнасць рэстарацыяў Макдональдс у краіне? Напрыклад, калі ў Савецкім Саюзе адкрылі першы Макдональдс, то гэта быў такі знак пераменаў і адкрытасці заходняму свету, Злучаным Штатам. А цяпер што азначае сыход Макдональдса? Мне кажется, как это и означает то, что как бы большой кризис политически снова назрел, и мы опять в какой-то нижней точке этого процесса. Вот. Но в целом, как только, мне кажется, как только что-то наладится, это снова все вернется. И как бы... А то, что сейчас происходит, то, что там остаются эти точки, то так как владельцами этих бизнесов были не франшизодержатели, а те покупатели франшиз, то нормально для них было просто быстро переориентироваться в новых условиях и постараться сохранить те деньги, которые они вложили. Ну, то есть, если с точки зрения это только бизнес и ничего более, то это окей. А с точки зрения как бы того, что они по факту просто украли вот эти технологии и так далее, то, ну, конечно, плохо, но если бы я был владельцем этого бизнеса, то как бы я бы их понял. Ну, в смысле, я их так понимаю. Но не хотел бы быть на их месте. Дзякуй вялікі. Нашим гостем быў бізнесовец, уладальнік бару ў Варшаве, былы палітвязень Лявон Халатран. Пожалуйста. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вами. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.